Ведаеце, да 20-го году мы жылі больш такімі рознымі жыццямі, бо Сергей шмат працаваў, ён шмат ездзіў і ну, насамрэч мы не так часта і бачыліся. Можа, па выходных, калі ён вяртаўся дадому, заўжды быў вельмі заняты, а я наадварот, я была пастаянна дома, мы праходзілі з сынам працэс рэабілітацыі, я была такая домашняя, заўжды яго чакала са смачнай ежай і там дбала пра яго, а зараз мы вось неяк размяркоўваем нашы абавязкі і, ну, канешне, тут розніца такая радыкальная на сённяшні момант і, ну, але мне гэта падабаецца, што у мяне ёсць ужо некая іншая функцыя і я не толькі там домахазяйка, якая глядзіць за дзецьмі, за мужам, але ёсць і абавязкі, адказнасці, і ён ставіцца да гэтага з павагай і пяшчотай.